У Беларусі ўпершыню за амаль 100 гадоў упалявалі мядзведзя. Напярэдадні беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў разыграла афіцыйны дазвол на права палявання на звера. Чаму дазволілі паляваць на жывёліну, што зусім нядаўна была ў чырвонай кнізе Беларусі? Разбіраліся калегі з сайту Белсату. Паводле дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету, мядзведзі больш не маюць патрэбы ў самай высокай ступені аховы. Іхная колькасць перавысіла мінімальны парог. Аднак актуальных звестак пра колькасць мядзведзяў няма. Паводле Белстату, у 2019 годзе папуляцыю ацэньвалі прыкладна на 19 асобінаў, у 2020 каля 42, а ў 2021 ужо 580 мядзведзяў. Вось як выглядала апошняя статыстыка ад Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Колькасць мядзведзяў у 2023 годзе склала 700 асобінаў. Іхны распаўсюд на тэрыторыі краіны нераўнамерны. Няма падставаў казаць, што колькасць гэтага віду дасягнула свайго аптымальнага значэння, пры якім забяспечвалася б захаванне ў доўгатэрміновай перспектыве. Колькі ж каштуе дазвол на здабычу бурага мядзведзя беларусам ці замежнікам? Адказ чытайце ў артыкуле Тэсы Анейды на belsat.eu.